А вось пасля 2020 году Лукашенко пачаў ездзіць у Маскву на 9 траўня, нават не на юбілейныя даты, а кожны год. І гэта вельмі паказальны чыннік, як змянілася сітуацыя, як павялічылася залежнасць Беларусі ад Расіі. Настолькі моцна, што цяпер Лукашенко, ягоная ўлада моцна залежыць ад расійскай падтрымкі, і таму трэба дэманстраваць лаяльнасць Пуціну і ў гэтым плане. У выніку што атрымалася? У выніку атрымалася тое, што урачыстасці парад у Менску адбыўся вечарам 20:30. І пачынаўся яшчэ было святло, а заканчваўся ўжо ў цемры. Ніколі раней урачыстасці ў Беларусі, прысвечаныя дню перамогі, не адбываліся ў цемры. То бок атрымоўваецца, што галоўны парад павінен быць у Маскве, а ў Беларусі толькі па астаткаваму прынцыпу. І ніколі раней зноў жа кіраўніцтва Беларусі не сидзела падчас параду, а стаяла на трыбуне. І вось гэта вельмі шмат кажа пра тыя развагі Лукашенка, што, маўляў, да ўлады прыходзіць новае пакаленне. Ну неяк па таму, як гэтае пакаленне сядзіць ці стаіць падчас параду, гэтая выснова Лукашенка неяк не ўмалёўваецца.